Кніга Ярэміі, раздзел 41. І было ў 7-й месяц. Ізмаэль, сын Натаніі, сына Элісамы, з роду царскага, і магнаты цара, і 10 чалавек з ім прыйшлі да Гадаліі, сына Ахікама, у Міцпу, і там яны елі сумесна хлеб у Міцпе. І падняўся Ізмаэль, сын Натаніі, і 10 чалавек, якія былі пры ім, і забілі мечам Гадалію, сына Ахікама, сына Сафана. І забіў ён таго, якога цар Бабілона устанавіў кіраўніком зямлі. І забіў Ізмаэль усіх жыхароў Юды, якія былі з Гадаліем у Міцпе, і халдэяў, якія там знаходзіліся, і ваяроў забіў Ізмаэль. Наступнага дня па забіцці Гадаліі, калі яшчэ ніхто не ведаў, прыйшлі людзі з Сіхэма, з Сіло і з Самарыі, 80 чалавек з аголенымі бародамі, раздзёртымі шатамі і нарэзамі на целе. І неслі яны ў руках дарункі і кадзіла, каб скласці ў ахвяру ў доме Господа. І выйшаў Ізмаэль, сын Натаніі, ім насустрач з Міцпы, крочыў і плакаў ідучы. І калі сустрэў іх, сказаў ім: «Хадзіце да Гадаліі, сына Ахікама». І калі ўвайшлі яны ў сярэдзіну горада, пазабіваў іх Ізмаэль, сын Натаніі, і ўкінуў іх у яму, ён і людзі, якія былі з ім. І знайшліся паміж іх 10 мужоў, якія сказалі Ізмаэлю: «Не забівай нас, бо маем у полі схаваныя запасы, пшаніцу, ячмень, алей і мёд». Дык стрымаўся ён і не забіў іх разам з братамі іх. А яма ж, у якую кідаў Ізмаэль усе трупы людзей, якіх забіў, была тою вялікаю ямаю, якую зрабіў цар Аса супраць Баасы, цара Ізраэльскага. Вось яе Ізмаэль, сын Натаніі, запоўніў забітымі. І павёў Ізмаэль рэшту людзей, якія былі ў Міцпе, таксама дачок царскіх, якіх Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, даручыў Гадаліі, сыну Ахікама. І забраў іх Ізмаэль, сын Натаніі, і адышоў, каб перайсці да сыноў Амона. І пачуў Йоханан, сын Карэя, і іншыя кіраўнікі войскаў, якія з ім былі, пра ўсё ліха, якое ўчыніў Ізмаэль, сын Натаніі. І, сабраўшы ўсіх людзей, пайшлі яны ваяваць з Ізмаэлем, сынам Натаніі. І сустрэлі яны яго пры вялікіх водах у Габаоне. І калі народ, які быў з Ізмаэлем, убачыў Йоханана, сына Карэя, ды ўсіх кіраўнікоў войскаў, якія былі з ім, то ўсіх ахапіла радасць. І адвярнуўся ўвесь народ, які ўзяў у палон Ізмаэль у Міцпе, і перайшоў да Йоханана, сына Карэя. А Ізмаэль, сын Натаніі, уцёк з 8 людзьмі да Йоханана і адышоў да сыноў Амона. А Йоханан, сын Карэя, і іншыя кіраўнікі войска, якія былі з ім, забралі ўсю рэшту людзей, якіх ён забраў у Ізмаэля, сын Натаніі, якія прыйшлі з Міцпы пасля таго, як ён забіў Гадалію, сына Ахікама, мужчын, здатных да бітвы, жанчын і дзяцей, і евнухаў, якіх вывеў з Габаона. І пайшлі яны і затрымаліся у Герут-Хамааме, які блізка да Бэтлехэма, каб сабрацца і пайсці ў Егіпет. Далей ад халдэяў, бо баяліся іх, бо Ізмаэль, сын Натаніі, забіў Гадалію, сына Ахікама, якога цар Бабілона прызначыў кіраўніком у краіне.